Не было ніякай просьбы ад амерыканцаў. Это была просьба ад Лукашэнкі. Я ж таксама чуў гэтыя просьбы ад Лукашэнкі. Як яны маглі гучаць да амерыканцаў: "Вы ж там скажите, чтоб они там тихо сидели и молчали, а то они меня критикуют". Вот так яны выглядаюць, і ён просіць памаўчаць еўрапейцаў, а то яны надта шмат нападаюць еўрапейскіх парламентароў, Ціханаўскай, усіх, хто выходзіць. І ясна, што ну, прымусіць чалавека маўчаць інстытуцыю ці замежныя ўрады ну, не будзе. Гэта проста хацелка Лукашэнкі, і ніяк на там працэс вызвалення гэта не паўплывае. Таму Сергея все разумелі, што Сергей не будзе маўчаць, і ад Сергея наадварот чакалі, каб ён гаварыў, каб ён каментаваў. Ну і Сергей, ён 5 гадоў маўчаў і выйшаў не для таго, каб сядзець зараз ціха і рабіць катлеты для самога сябе. Таму ён гаворыць ад імя іншых палітвязняў, за іншых палітвязняў і перад дыпламатамі, і перад беларускай грамадскасцю. Таму ну, пакуль ён можа і хоча, і яму ёсць што сказаць, хай гаворыць. І амерыканцы это выдатна разумеюць. Працэс ён прыцягваецца. Наша задача выціснуць з гэтага працэсу перамоваў. І ён жа не зараз пачаўся, ён даўно пачаўся, з лютага ён інтэнсіфікаваўся, і мы у нейкай ступені удзельнічаем, у абмежаванай, але удзельнічаем. І наша задача выціснуць з гэтага працэсу як можна больш, каб як можна больш людзей выйшлі на свабоду, і самае важнае, каб спыніліся рэпрэсіі.